Татка, а чому снег іде? А где солнце спить? А чому ветер дьме? Дивно это. Чому человек, коли узгадывает своих батьков, бачит себе найперш малым? Полосок. Солнце Святой Софии на отлеглости сотен лет и зим. И час опранутый у личбы. Не в один день, и навод не в один год сталося у моей души, что я стал лекарем. Это як месяцем и солнцем быть одночасово. Как же я только мог своей головой думать, откуль гэты вихор? Во, прилетел. Да вельми рукой подать. Там малы, ему треба лекар. Пан Скорина! Огонь! Мы пропали! Разбойники! Мы вас чакаем, спадар Франциск. Бурмистр Вільні покликал меня до своего хворого сына. Да поможи, спадар Скорина. Помре, и я с ним. Няўжо вы? Такая рызыка, такі жах усё гэта. Сонейка, прачніся. Я ўжо да цябе прыляцеў. Там завея. Як на крылах коней. Не может быть. Бачишь, какие снежные птахи так и пяют. Юх-юх-юх-юх-юх. Гэта вам. Хачу друкаваць кнігі тут, у Вільні, на радзіме. Будзем друкаваць. Справа добрая. Грошай не пашкадую. Друкарскі прэс я прывёз з Прагі. Імгненне ёсць, якія разам з часам хвалями кранаюць існаванне берагі. І зноў у безмежнай вечнасці знікаюць. Мінулыя сучасныя яднаюць. Хто тут ёсць? Вітаю, спадар Скорина. Ось вырашыў пагартаць, пакуль вы спалі. Вельмі здзівіўся. Чаму? Вашай біблейскай кніжцы. А што ў ёй не так? Яна не адпавядае прынятым канонам. Адкуль такія веды? З кім маю гонар размаўляць? Бакалаўр усіх вядомых навук. Пачнем з вашай прадмовы.
Тиснув гэтую книжку я, Франциск Скорина, доктор Сполоцку. Такое у библейской книжцы? А гэтые каракули, малюнки, так само ваши? Мае, ваша вучоность. До кожной справы треба относиться творча. Размалевывать святые писания? Комментовать слово Божие? Что вы себе дозволяете? Вы, доктор медицины. Это давняя история. Батька был купцом, а я допытливым хлопчиком. Отдал он меня в школу. Блаженный муж, які не ходить на совет грешников. Полторы. Блаженный муж, які не ходить на совет грешников. И буде як древо, посадженное на плыни вод. Конец усяму этот смог прилетел. Чорний цмок. А хто гэты ваяр? У скрипторыі пасябраваў з перапісчыкам. Ён навучыў мяне чытаць і Який чудовний штрих. Ведать про все ні з одних вуснов, ні з одних рукопісів, ні з одних переказів. У Краковському університеті одразу закохався. Мені закружили голову 70 покусниць. Арифметика, геометрія, музика, астрономія, діалектика, риторика. Граматика. А медицина? Коли она вас покусила? Наприкінці учебы я отримав вестку с дому. Тяжко захворел батька. Ось так я і вирішив стати лікарем. Зрозуміло. Я перечитав усі книжки, але не знайшов відказу на многі питання, які мене хвалювали. Вирішив тримати нові веди, набить некий досвід. Свобода агульна для всіх. Гэта девіз Падуанського університету. Где я отримал экзамен по медицине.
Життё не подвладно законам. Дає нам щастя коханих, близьких, дорогих людей і раптом відбирає їх. А ті бувають люди птушками? На світі є сонце, місяць, древо, трава. Як птушки з вираю, вернувся б я туди, де будили вітер мене. Даруй мені, Маргарита, не змог тебе берегши, тебе і наше дитя. І гэта королевський сад на папелішчы спустошанага серця. Адкажыце мне, паважаны доктор, у вас такі бліскучы розум. Як людзі будуць карыстацца вашымі кнігамі, калі яны нават чытаць не ўмеюць? Вось я і вырашыў друкаваць кнігі на роднай мове, каб людзі уласнымі вачыма слова Божае чыталі, ды з малюнкамі. Бо непісьменныя, яны ж як дзеці безабаронныя. Ты сабе ўявіць не можаш, якая сіла ў гэтай паперы. Бог стварыў чалавека творчай істотай, каб волі прагнуў дух, каб слова сэрца мацавала. Дзе нарадзіўся чалавек, там паслужыць яму належыць.